Самы шчаслівы чалавек на інаўгурацыі новага прэзідэнта Польшчы Караля Наўроцкага. І гэта не сам Караль Наўроцкі. Паглядзіце ўрывак з моманту, калі Наўроцкі прыняў прысягу. Stwierdzam, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Ну, што заўважылі? Побач з Анджэем Дудам, ужо былым прэзідэнтам Польшчы, была і першая дама Польшчы, Агата Корнхаўзер-Дуда. І менавіта яна самы шчаслівы чалавек інаўгурацыі. Падчас сваёй апошняй заявы ў ролі першай дамы Польшчы, дарэчы, гэтых заяваў у яе няшмат, яе называюць самай маўклівай першай дамай Польшчы. Яна прадставала радкі з песні польскага гурта «Электрычныя гітары». Гэта ўжо канец, больш няма нічога, мы вольныя, мы можам ісці. Адкуль такая рэакцыя? З таго, што вядома, Агата Дуда проста стамілася за 10 гадоў у прэзідэнцкім палацы. Яна не вельмі любіла публічнасць, яна не вельмі хацела сыходзіць са сваёй працы, а да прэзідэнтуры мужа яна працавала ў ліцэі. Яна не вельмі хацела з'язджаць з Кракава. Зараз яна нарэшце можа жыць сваім прыватным жыццём. І шчаслівая з гэтага.